Лукашенко ўжо на поўным сур'ёзе пагражае суд у Гаазе, пакуль ягоныя чыноўнікі крыкам крычаць аб неабходнасці здымаць санкцыі з рэжыму, а сам дыктатар рыхтуецца прымаць амерыканскага спецпрадстаўніка Джона Коула ў Менску. Тым часам вайна ў Іране зацягваецца, што дае Крамлю ў рукі новыя энергетычныя карты. Гэтыя тэмы мы зараз абмяркуем у праграме «Тут і там». Мяне зваць Зміцер Міцкевіч, а мае госці сёння гэта журналіст і відоўца Белсату Вітаўт Сіўчык. Добрый вечар. Вітаю, дзякую вялікі за запрашэнне. А таксама журналіст «Вот так» Іван Лысюк. Добрый вечар. Добрый вечер, вітаю. І вось тут такая справа. Міжнародны крымінальны суд у Гаазе пачаў расследаванне аб здзейсненні рэжымам Лукашэнкі злачынстваў супраць чалавечнасці, і таму, Вітаўт, напэўна, адразу цікава высветліць на тваё меркаванне, наколькі зараз гэта абмежуе поле манёвру для Лукашэнкі увогуле ва ўсіх ягоных хітрыках і са зняццём санкцый, і з легітымізацыяй, і ўвогуле з нейкім выхадам з міжнароднай ізаляцыі. Мне падаецца, што тут ёсць некалькі аспектаў. Першы гэта псіхалагічныя. Мы ведаем, што узурпатар сапраўды баіцца лёсу Мілошавіча і іншых дыктатараў. Ведаем таксама, як, напрыклад, калі забівалі Кадафі, як ён пратэставаў. У ягонай галаве не ўкладваецца, што ён, аказваецца, такі самы смяротны чалавек, як все іншае. Ён прывык, што вось ён ужо ўзняўся на гару, як шклоўскі ідал, а вакол нейкія ўнтэрменшы, якіх можна забіваць і ўвогуле не лічыцца з іхнымі жыццямі, а аказваецца, што тут могуць сябе самога пакараць. Я думаю, што гэта можа мець свайго кшталту такі псіхалагічны ўдар. Прынамсі, пра гэта гавораць у тым ліку тыя людзі, якія самыя былі ў ягонай сістэме, а потым зрабілі свой выбар, выйшлі з сістэмы. Яны кажуць, што так, для яго гэта істотнае значэнне. Што датычыць нейкіх рэальных манеўраў. Памятаем, што Лукашенко, напрыклад, не паляцеў на запрашэнне прэзідэнта США Дональда Трампа на Раду міру, нягледзячы на тое, што запрашэнне гэтае было і, здавалася б, такая аказія. Ёсць меркаванне, што ён баіцца, маўляў, каб яго не арыштавалі па дарозе. Ёсць меркаванне таксама, мне здаецца, тут яно хутчэй больш рэалістычнае, што ён проста забаяўся сваіх гаспадароў з Крамля. Бо ўсё ж такі гэта так ці інакш, але выхад з шэрагу, нешта такое зрабіць. Наконт яшчэ абмежавання пэўных манеўраў, вядома, што пакуль ён утрымлівае рэальную ўладу ўнутры краіны, на жаль, мы не пабачым яго на лаве падсудных. Ён мусіць гэтай улады пазбыцца праз рэвалюцыйны шлях ці нейкі іншы. Але разам з тым гэты суд у Гаазе, гэтае разбіральніцтва, дакладней, якое зараз праводзіцца, ён нагадвае вельмі важную рэч, што, нягледзячы ні на што, Лукашенко не з'яўляецца нейкім нармальным кіраўніком краіны, што гэта чалавек, якога падазраюць у сур'ёзных злачынствах супраць чалавечнасці, што вось рэжым, які ён стварыў, робіць страшэнныя рэчы. І ў гэтым сэнсе беларусы, хоць у нейкім сімвалічным значэнні, як бы не застаюцца сам-насам, так, са сваёй гэтай бядою. Вось. Хоць, зноў-такі, пакуль выглядае так, што, ведаеш, канешне, яго гэта псіхічна, я думаю, б'е па ім, што датычыць нейкіх такіх рэальных вынікаў для краіны. Мне здаецца, што ўсё роўна ён будзе, як адзін аналітык наш кажа, як вуш на патэльні круціцца, нягледзячы на розныя перашкоды. Але вось яшчэ якая справа. Ці ўвогуле для еўрапейскіх кіраўнікоў магчымасць нейкіх перамоваў з Лукашэнкам, рукапацісканняў з ім, гэта ўжо будзе імкнуцца да нуля. Паколькі ўсё ж такі гэта ўжо не жарты. Калі вядзецца следства і тут злачынствы супраць чалавечнасці, таму, магчыма, гэта на яго можа сур'ёзна паўплываць. Іван, як ты думаеш? А я мяркую, што для Лукашэнкі мала што зменіцца. Ён і без таго нікуды асабліва па-за межы Беларусі не вылетаў, хіба што да Пуціна на дачу паразмаўляць. Таму, псіхалагічна, конечно, на яго гэта можа націснуць. Але ён як заставаўся, як быўся гэтыя гады такім непрызнаным сусветным лідарам, дыктатарам краіны, які проста па-за межы асабліва нікуды не лётаў, так застанецца і цяпер. А наконт таго рашэння міжнароднага суда ў Гаазе, мы бачым, што, напрыклад, Пуціну гэта не перашкодзіла злетаць на Аляску, калі ён быў патрэбны Трампу. Мы бачым, што Нетаньяху таксама
паціскаюць рукі некаторыя еўрапейскія лідары. То бок, ну, мне здаецца, ўсё гэта адносна, вось калі будзе прысуд, мы і будзем глядзець, якую рэакцыю ён будзе выклікаць і на Лукашенка, і на палітыкаў, з якімі ён патэнцыйна мог вось гэтую руку паціснуць. Але мяркую, у адносінах з Пуцінам, а гэта вось ягоны галоўны партнёр зараз, і хіба што такі вось адзіны, каму ён больш-менш давярае, не зменіцца нічога, можа нават якую-небудзь медальку за гэта атрымае, за тое, што далучыўся да клубу, так сказаць. Але тут цікава, што гэтая навіна з'яўляецца на фоне таго, як лукашысцкія чыноўнікі і іхныя памагатыя проста хорам пачалі спяваць пра тэрміновую неабходнасць адмяніць санкцыі. Ну, маўляў, вось без гэтага зараз ужо нікуды. Давайте паслухаем, напрыклад, цытату міністра Лукашэнкі Турчынова. Западный бизнес далеко не в восторге от решений евроструктур и заинтересован в сотрудничестве с нами. Поэтому нам необходимо продолжать активно развивать контакты, не упускать любые окна возможностей и сделать все, чтобы не только сохранить, но и укрепить наши позиции на европейском рынке. И поэтому продолжайте также настойчиво, как вы и делаете, доводите до европейских партнеров нашу принципиальную позицию о тупиковости санкционного подхода, максимально использовать формирующиеся альтернативные политические идеи в Евросоюзе. І тут, Вітаўт, такое пытанне. Як гэтыя дзве рэчы зараз будуць спалучацца, і ці сапраўды рэжым Лукашэнкі дагэтуль разлічвае, што пры такім раскладзе, пры такой яскравай дэкларацыі пазіцыі Еўропы атрымаецца нейкім чынам, як той вуж, якога мы ўжо ўзгадалі, выкруціцца ж? Я думаю, што разлічвае, таму што Лукашенко кіруе ўжо досыць даўно закапіў уладу, і ў яго часта такая стратэгія перачакаць. Маўляў, вось я тут буду душыць свой народ, забіваць людзей і так далей, але там на захадзе змяняюцца палітыкі, яны будуць шукаць розныя падыходы, і гэта як бы нармальна для здаровага чалавека, што шукае, можа быць нейкі іншы падыход, які спрацуе. У дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, мне здаецца, спрабавалі ўжо ўсе падыходы, і пакуль ён як бы ані ціск, ані там перамовы. Праблема ў тым, што Лукашенко ёсць такі, які ёсць, так і за ім стаіць Расія, яна яго падтрымлівае. На жаль, калі казаць пра рэалістычнасць, там, ведаш, ці змякчэнне санкцыяў, ці адмены санкцыяў і так далей, але паглядзі, Зміцер, некаторыя заходнееўрапейскія палітыкі, яны нават гатовыя і з Расіяй дамаўляцца, што вось, маўляў, і нафта таннейшая, яшчэ штосьці. Таму мне здаецца, што гэты сцэнар, як бы, ён не нулявы, нягледзячы на ўсе гэтыя абставіны, на ўсе гэтыя злачынствы, разбіральніцтвы. Разам з тым, тут такі яшчэ момант ёсць, што банда лукашэнкаўская, яна як бы захапіла Беларусь. І Беларусь гэта краіна, дзе жывуць нашыя суграмадзяне, людзі. Беларусь таксама як краіна павінна развівацца. І гэта вельмі такая, ведаш, тонкая таксама мяжа, дзе санкцыі павінны ўдараць па рэжыме, а дзе яны больш б'юць па людзях, а не па рэжыме. Таму што адна справа, калі гэта санкцыі супраць прадпрыемстваў, якія працуюць на расійскую агрэсію супраць Украіны. А іншая справа гэта калі нейкія дурныя папулістычныя абмежаванні, скіраваныя выключна супраць грамадзянаў Беларусі на захадзе, якія часта супраць Лукашэнкі. І лукашысты вось гэтым якраз такі карыстаюцца, яны пастаянна гэта падкрэсліваюць. Але, на жаль, гэта таксама мае сваю як бы бытнасць, так? Гэта таксама праўда. І таксама чыста праўда, што заходнія бюракраты часта вельмі не разбіраюцца і прымаюць рашэнні, якія не даводзяць да нейкіх рэальных вынікаў, не даводзяць да таго, што, напрыклад, рэжым Лукашэнкі мае менш сродкаў да не ведаю, вядзення вайны ці падтрымання вайны расійскай супраць Украіны, але проста ўдараюць у беларусаў. І тут як бы вось гэтае пытанне. Хочацца, каб у заходнім грамадстве, заходнім свеце гэты ўзровень экспертызы быў ўсё ж такі вышэйшы, каб іхныя меры білі перадусім у рэжым, але не білі ў грамадзянаў Беларусі. Я разумею, што часам гэта цяжка раздзяліць, але пэўныя рэчы па кірунках можна было бы расставіць. Хоць трэба прызнаць, што вынікі пэўныя ёсць інфармацыя пра тое, што вось прадпрыемствы, так, якія дапамагаюць акурат расійскай вайне, яны знаходзяцца пад санкцыямі, і гэта акурат мне падаецца, што важна, бо трэба абмяжоўваць любыя магчымасці для вядзення вайны, але трэба памятаць, што беларускае грамадства супраць вайны, і трэба, каб захад таксама шукаў магчымасці і, можа быць, нейкія дурныя абмежаванні акурат адмяняў, тыя, которые не патрэбныя, для того, каб беларусы мелі кантакт з захадам. І тут вось што цікава, Іван, ведаеш, як на твоё меркаванне будуць зараз сябе адчуваць тыя
людзі, якія прасоўваюць той же самы наратыў в краінах захаду, што, маўляў, трэба адмяняць санкцыі, трэба там размаўляць з рэжымам, ну і пры гэтым пазіцыянуюць сябе як прадстаўнікоў беларускіх дэмакратычных сілаў. Ну таму што ўсё ж такі цяпер таксама такі аргумент, што ну слухайце, вы прасоўваеце інтарэсы чалавека, які абвінавачваецца ў злачынствах супраць чалавечнасці. Гэта нейкім чынам на іхную пазіцыю і на іхную рыторыку можа паўплываць? Ці калі не паўплывае, то гэта будзе нейкім знакам чагосьці? Ну, я мяркую, што, канешне, гэта можа паўплываць, таму што калі чалавек ужо абвінавачаны ў такіх міжнародным судом, у такіх сур'ёзных злачынствах, то на ім гэта ўжо такую пляму ставіць, і ўсё ж такі з гэтым чалавекам ужо, калі ты прадстаўляеш краіну цывілізаванага захаду, то ўжо неяк так цяжка ўжо руку публічна паціснуць. Таму, канешне, гэта будзе мець свой уплыў, а наколькі гэты ўплыў будзе моцны, мы пабачым па санкцыях. Таму што зараз у свеце ўсё настолькі непрадказальна, што хіба мы маглі падумаць яшчэ 1,5 гады таму, што сітуацыя зменіцца такім кардынальным чынам у адносінах паміж Захадам і Расіяй, перадусім беручы пад увагу перамогу Трампа на прэзідэнцкіх выбарах у ЗША. То бок настолькі ўсё раптам вось гэтая структура, якую заходнія страны выбудоўвалі для таго, каб супрацьстаяць Расіі, вось змяніўся прэзідэнт ЗША і ўсё гэта пасыпалася. То бок зараз ужо Трамп, глядзім, наўпрост кажа, што няхай часткова, няхай часова, але пэўныя санкцыі супраць расійскай нафты ён адмяняе. І мы бачым, што Расія можа атрымаць з-за гэтага шматмільярдныя доходы, якія, зразумела, пойдуць на вайну ва ўкраіне і на фоне тых праблемаў у расійскай гаспадарцы, якія зараз назіраюцца. Вось гэты велізарны дэфіцыт бюджэта, гэта як ратавальнае кола. Таму зараз усё настолькі непрадказальна, што, я думаю, мы можам казаць о тым, што будзе адбывацца, калі, напрыклад, санкцыі будуць уведзеныя ці знесеныя, ці хто пойдзе насустрач Лукашэнку, ці хтосьці не пойдзе толькі па факце. І вось гэты факт мы павінны пачакаць, і тады ўжо будзем рабіць высновы, таму што ніхто не ведае, што можа здарыцца праз паўгады, ці калі, напрыклад, адбудуцца нейкія змены у заходніх краінах палітычныя. То бок гэта ўсё настолькі зараз хутка і непрадказальна імчыцца, што, мне здаецца, многія прагнозы, яны зараз проста, ну, не месца і не час, каб такія доўгатэрміновыя рабіць. Але вот што цікава, зараз да Лукашэнкі мусіць прыехаць Джон Коул, спецпрадстаўнік Злучаных Штатаў. Як будуць гэтыя перамовы праходзіць, Вітаўт, на твоё меркаванне? Аб чым яны ўвогуле могуць размаўляць? І што Злучаныя Штаты ў Беларусі шукаюць? Ну, таму што ёсць меркаванне, ну, зноў жа, мы бачым па іх дзеяннях, што яны, можа, і не зацікаўленыя ў нейкіх такіх радыкальных зменах у Беларусі, у змене палітычнага ладу, а проста гэта нейкія касметычныя рэчы і дэкларацыя нейкай там, ну, хоць бы часовай перамогі пра тое, што ўжо ўзгадваў Іван, да? Маўляў, вот часова штосьці прадэманстраваць. Мне падаецца, што тут не стаіць задача прадэманстраваць штосьці часова. На мой погляд, з таго, што мы ведаем, амерыканская адміністрацыя яшчэ за часоў прэзідэнта Джо Байдена ў канцы яго кадэнцыі спрабавала наладзіць нейкі дыялог з рэжымам Лукашэнкі і таксама дамагалася вызвалення палітвязняў, але калі Дональд Трамп зноў стаў прэзідэнтам, то гэтыя працэсы, ну, сапраўды набылі такога рэзкага прыярытэтнага, скажем так, характару. І мне падаецца, што тут ЗША проста паставілі сабе, ну, такую моцную задачу паспрабаваць паўплываць неяк на сітуацыю ў Беларусі. Гэта досыць такі цяжкі дыпламатычны шлях. І я думаю, што яны выдатна разумеюць, Беларусь гэта краіна, гэта вельмі важная дзяржава і тэрыторыя, так, у кантэксце таксама расійска-украінскай вайны і ў кантэксце ўвогуле бяспекі ў цэнтральнай і ўсходняй Еўропе. І у прынцыпе тое, што амерыканцы перамаўляюць з Лукашэнкам, тое, што яны спрабуюць, ну, скажем так, наладзіць нейкую сувязь тут, можа, каб мы не занадта вузка глядзелі, не столькі з рэжымам, але, можа, з Беларусю вось як з краінай, бо
Беларусь, наша дзяржава, захопленая рэжымам. Гэта ўлада нелегітымная, яе просто не павінна быць, яна не паходзіць з волі нашага народу. Але наша дзяржава Беларусь, яна існуе, і калі дзяржава, а не рэжым, а менавіта дзяржава зусім застаецца ў ізаляцыі, сам-насам з Расіяй, гэта таксама, я лічу, што, на мой погляд, дрэнная сітуацыя, і мы маем таксама шмат галасоў розных аналітыкаў, якія кажуць аб тым, што можа гэта і не так блага, калі, напрыклад, амерыканцы змогуць зайсці, яны маюць таксама свае рычагі, маюць вось рычаг санкцыяў, маюць магчымасць нейкія інвестыцыі правесці ў Беларусь. Але для нас важна, для беларусаў, каб калі амерыканцы перамаўляюцца з Лукашэнкам, каб пэўныя рэчы для беларускага народу яны былі здабытыя. Бо ну што, мы вось грамадзяне Беларусі, мы ж як бы не спынім нейкую інтэнцыю амерыканскага ўраду. Калі яны паставілі сабе нейкія задачы, нейкія мэты, то яны будуць іх выконваць. А вось наша задача беларусаў максімум выціснуць з гэтай сітуацыі. І вось вызваленне палітвязняў, спыненне рэпрэсіяў, некае змякчэнне проста сітуацыі ўнутры краіны. Гэта тыя, мне здаецца, пастулаты, якія трэба агучваць, так, якія трэба прасіць так амерыканскі бок, каб яны дамагаліся гэтых момантаў. Бо калі, напрыклад, будуць знятыя санкцыі, будуць нейкія эканамічныя інвестыцыі ў Беларусь, а людзей па-ранейшаму будуць пераследаваць, то вялікае пытанне, ці нам, беларусам, беларускаму грамадству гэта патрэбна. Вось, у мяне тут якраз пытанне менавіта пра гэтае тады далейшае развіццё падзеяў. Раз мы вось так гаворым. Таму што ёсць такая тэорыя, што нібыта урад Злучаных Штатаў цяпер не хоча займацца там дэмакратызацыяй, а хоча проста мець лаяльных да сябе кіраўнікоў, хоць нават і дыктатараў. Ці не будзе займацца дэмакратызацыяй краіны. Маўляў, гэта все там нашыя людзі, вось яны да нас лаяльныя, і хай сабе кіруюць як хочуць. Але ёсць адзін важны момант. Возьмем тую ж самую Венесуэлу. Патрабаванне амерыканскага ўраду і нейкія інвестыцыі, якія ты таксама ўзгадаў, яны ж за сабой, здаецца, тую ж дэмакратызацыю і цягнуць, паколькі якая заходняя кампанія пойдзе ў краіну, дзе няма незалежнага суду. Дакладна. Вось зноў жа, рэжым Лукашэнкі пастаянна піліў гэтую шарманку пра неабходнасць заходніх інвестыцыяў. Але яны туды проста не ідуць, таму што няма незалежнага суду, няма нейкай прадказальнасці рашэнняў, все залежыць выключна ад добрай волі самога Лукашэнкі. Гэта ніякая не гарантыя, таму што сёння Лукашэнка стаў з адной з нагі, у яго добра, заўтра стаў з другой нагі, у яго не добра. Так, абсалютна. Дык вось, Іван, у мяне пытанне да цябе такога характару. Наколькі гэтая стратэгія Злучаных Штатаў цяпер можа рэалізоўвацца? Ці сапраўды яны могуць думаць, што можна так з Лукашэнкам такім чынам дамовіцца, калі папярэдне ўжо столькі разоў на граблі наступілі? Я меркую, што Беларусь і Венесуэла гэта зусім розныя выпадкі. Венесуэла это фактычна праз Карыбскае мора Злучаных Штатаў, гэта згодна з новай дактрынай все заходняе паўшар'е гэта сфера ўплыву США, то бок зразумела, што Злучаныя Штаты яны як мага былі больш зацікаўлены ў тым, каб Венесуэлу сапраўды там змяніць уладу і яе пад свой кантроль паставіць, то бок гэта іх гістарычная сфера ўплыву, тое, што знаходіцца блізка, тое, што яны могуць лёгка зрабіць, вось як правесці аперацыю па захваце Мадура. Прыгнаць туды флот, на верталётах зрабіць хуценька рэйд, некалькі гадзінаў, і Мадура ўжо в кайданках. З Беларусю сітуацыя абсалютна іншая. Я думаю, у Вашынгтоне і, в прынцыпе, нават і, скажем так, наўпрост у Еўропе ўжо змірыліся з тым, што Беларусь гэта сфера ўплыву Расіі, і што ўсё застанецца ў Беларусі так, як будзе хацець Москва. То бок амерыканцы рэальна яны не маюць такіх рычагоў уплыву на Лукашенка, то бок калі яны будуць патрабаваць нейкую дэмакратызацыю за інвестыцыі, а Лукашенка гэтай дэмакратызацыі жадаць не будзе, і больш за тое, гэтай дэмакратызацыі не будуць жадаць у Москве, то там знойдуць нейкія спосабы, каб, скажем так, перабіць гэтае нават найбольш такой цікавую амерыканскую прапанову. То бок, мне здаецца, у Вашынгтоне зараз вельмі прагматычна, скажем так, як з пункту гледжання бізнес-інтарэсаў прабуюць выбудоўваць адносіны з Мінскам,
але зразумела, што і зараз ідзе вайна, і Расія яна абсалютна не можа сабе дазволіць, каб Беларусь яна у нейкі іншы, у больш такі заходні бок пайшла, то бок Лукашенко абсалютна да яе прывязаны, і на мой погляд, гэты такі вось статус-кво, асабліва падчас вайны, ні ў каго няма рычагоў і спосабаў, каб гэтую сітуацыю змяніць. Таму так, Лукашенко будзе гандлявацца, нейкія прапановы амерыканскія яму могуць падабацца, могуць не падабацца. У выніку, скажем так, яны могуць з Трампам, як любімае слово Трампа, дзіл, вось гэты дзіл зрабіць з Лукашэнкам, але зразумела і тое, што ў любы момант Лукашенко гэты дзіл можа парушыць, калі, напрыклад, адчуе нейкую небяспеку для сваёй уласнай улады. І гэта ён ужо неаднаразова рабіў. Слухай, вось таксама так на тваё меркаванне, якім чынам гэтая вайна ў Іране зараз можа паўплываць на пазіцыі Лукашэнкі, і вось увогуле гэты дыялог лукашысцка-амерыканскі. Ці можа быць так, што зараз для штатаў гэта стане менш прыярытэтнай тэмай увогуле, альбо наадварот, яны паспрабуюць праз рэжым Лукашэнкі, ну увогуле праз сітуацыю ў Беларусі нейкім чынам павысіць свой ціск на Маскву. Ну бо яны ўсё ж такі не могуць не заўважаць, як Расія карыстаецца тым, што Злучаныя Штаты ў Іране завязлі крыху. Мне здаецца, што зараз, скажем так, у Вашынгтоне планавалі вайну скончыць хутка. Ну, скажем так, як Тагеран за 3 дні. Вось, што забіцця Аталу, масавыя пратэсты, народныя натоўпы гэты рэжым зметаюць, паралельна амерыканская і ізраільская авіацыя выбівае ўсе вайсковыя аб'екты і гэтак далей. Вось, і, скажем так, такі хуткі трыумф, які можна вось прадаць і уласным выбарцам, памятаем, што хутка будуць гэты мідтэрм выбары ў ЗША, і міжнароднай супольнасці паказаць гэту сілу ЗША. А цяпер відавочна, што аперацыя пайшла не па плане. То бок баявыя дзеянні ўжо ідуць пэўны час, але Іран дагэтуль штодня і ракетамі, і шахедамі б'е і па Ізраілі, і па амерыканскіх вайсковых аб'ектах на Блізкім Усходзе, і проста па саюзніках ЗША на Блізкім Усходзе. Бачым, што Армузская пратока не працуе, што караблі пераважна яны не рызыкуюць там хадзіць, то бок ЗША туды хуценька ўжо перакідваюць марпехаў, вось у гэты раён персідскай затокі. Мы бачым па выказваннях Трампа, што ён так вельмі відавочна нервуецца, то бок бачна, што ён не атрымаў таго выніку, які хоча атрымаць. Бачым вось гэта такі нервовы ціск на іншыя краіны НАТО. А давайце вы таксама нам дапамагайце разблакаваць Армузскі праліў. То бок ужо не ідзе нават гаворкі пра змену рэжыму. Вось такія цяжкасці, якія паўсталі папросту пасярод вось гэтай аперацыі, ўжо яны большы прыярытэт маюць. Мне здаецца, вось у такой сітуацыі Беларусь гэта ўсё больш маргінальнае, прынамсі ў дадзены час становішча для Трампа займае. Ён бачна, што поўнасцю вось у гэтым канфлікце з Іранам, і ён проста шукае зараз спосабы, як бы з яго выскачыць так, каб проста захаваць твар і проста такую добрую рэпутацыю і перад уласнымі выбарцамі, і перад міжнароднай супольнасцю. Для яго гэта зараз абсалютны прыярытэт, і таму Беларусь, я думаю, яна можа проста вось маргіналізавацца яшчэ больш і неяк так. Вітаўт, от глядзі, да цябе апошняе пытанне, у нас літаральна крышачку часу зусім застаецца, і вось тады на такім фоне, калі Злучаным Штатам увогуле можа зрабіцца не да гэтага пытання, як беларусам давесці в Европе все ж такі, што тут трэба займацца гэтым, і які трэк абіраць. Таму што мы бачым, ёсць тое, з чаго мы пачалі праграму, ціск на рэжым Лукашэнкі, але ці мусіць за гэтым быць нейкае стратэгічнае планаванне? То бок, як яно мусіць выглядаць? Я, Зміцер, вельмі коротка нясуся толькі яшчэ адносна ЗША. Мне падаецца, што дзейная адміністрацыя, нягледзячы на ўсе інтарэсы, разлікі і так далей, з'яўляецца
Ну, сапраўды прыхільнікам такой, ведаеш, кансерватыўнай абароны заходняй цывілізацыі. Тут таксама гэты матыў быў у гэтай вайне ў Іране, каб абараніць Ізраіль. Што атрымаць Беларусі таксама. Тут ёсць не толькі інтарэсы, але вось гэты гуманітарны аспект вызвалення палітвязняў. І вельмі важна, што так, можа быць, Беларусь там не на першай пазіцыі, але ўвогуле то, што інстытуцыйна з'явіўся спецпрадстаўнік па Беларусі, для нас беларусаў гэта вельмі істотна, і я спадзяюся, што спадар Джон Коул будзе працягваць сваю працу. Адносна стратэгіі. Мы бачым, што на працягу дзесяцігоддзяў Еўразвяз не меў ніякой стратэгіі адносна Беларусі. Увесь час дзейнічалі сітуатыўна ад таго, што адбываецца. І цяпер павінна быць проста для нас, беларусаў, для нас найбольш спрыяльна, каб заходнія дзяржавы як мага больш адцягвалі беларускае грамадства ад Расіі, як мага больш розных праграмаў, візаў, не ведаю, з той самай мяжой, няхай будзе больш тых злучэнняў, чыгуначныя, іншыя. Усё, што служыць грамадзянам Беларусі, добра, і тое, што будуе кантакты між Захадам і беларусамі, усё, што спансуе расійскую вайну, усё, што спансуе рэжым, дрэнна. І з гэтага трэба проста сыходзіць. Для абмежавання расійскіх магчымасцяў трэба падтрымаць беларускае грамадства і біць далей па рэжыме. Так мне падаецца. Ну, абсалютна, вось гэта менавіта прагматычны падыход, таму што, мне здаецца, ён якраз прагматычным і з'яўляецца, бо гэта і абарона еўрапейскіх каштоўнасцяў, і абарона стратэгічных інтарэсаў, вот мусіць быць галоўным арыентырам для еўрапейцаў, таму, паважанае гаспадарства, на гэта, напэўна, давайце і спадзявацца. Дзякуй вам вялікі за ўвагу, дзякуй вялікі нашым гасцям за тое, што прынялі ўдзел в нашай праграме. Вы таксама, калі гаспадарства маеце нейкія прапановы па тым, як еўрапейская палітыка мусіць у дачыненні да Беларусі выглядаць, то напішыце, калі ласка, в каментарах, а таксама, якія пытанні вы б на месцы Джона Коула Лукашэнку задалі. Вось вельмі цікава вашае меркаванне. Ну і добрага вам вечару, змагайцеся. Беларусь, памятайце, перад усім.